На мосце па вуліцы Паповіча ў Гродні скончана бетанаванне маналітнай пліты пралётнага збудавання над трэцяй апорай. Будаўнікі ў гэтым месцы яшчэ на мінулым тыдні працягнулі спецыяльныя пучкі для ўмацавання канструкцыі, падрыхтавалі армаваную сетку. Гэта першы этап бетонных работ на аб'екце, у рамках якога было заліта 130 кубоў раствору. Працэс заняў каля 14 гадзін. Цяпер спецыялісты прыступілі да ўцяплення і прагрэву маналітнай пліты, вышыня якой 20 см. Гэта значыць, на дадзеным участку мост стал на 20 сантиметров вышейший. Сегодня в ночь с 8 на 9 происходила заливка плиты усиления пролета номер 3 в объеме 130 кубов. Бетон начали в 2 часа дня и закончили в 4 часа ночи. Сейчас идет утепление бетона, и чтобы по нему начать двигаться, его будут прогревать в течение 2 недель. Потом он будет набирать свою прочность самостоятельно. Пучки на данной плите сделаны, на соседней плите сделаны. В ближайшее время переходим, установка анкеров, раскладка арматуры и бетонирование следующего этапа. Наступны этап, да якога прыступілі маставікі, пралёт нумар 5. Працы на аб'екце прадаўжаюцца па 12 гадзін у суткі. Да слова, мост па вуліцы Паповіша ў Гродні цалкам закрылі для руху транспарту 23 верасня. Як паведамляецца, капітальны рамонт дарожнай артэрыі праз Нёман працягнецца да красавіка наступнага года. Пешаходны рух праз Нёман на час рамонту новага моста ажыццяўляецца праз пантонную пераправу, пабудаваную побач.